Добрый день, поважанае гаспадарства. Я вось вырашу гэтую лучу вырваць краном, бо ў тым годзе я шпілаваў сабе клён, і вось што атрымалася. Пень пророс. Зараз таксама будем спрабаваць яго вырваць экскаватарам ЮМЗ. Так што глядзіце, калі ласка, як гэта будзе адбывацца. Вось, поважанае гаспадарства, бачыце, якая вялікая на ўзроўні чалавека карнявая сістэма дзікай лычы. Калі так вось не вырваць, то атрымаецца, што яна будзе прарастаць на працягу дзесяцігоддзяў. І перамагчы яе амаль немагчыма. Я маю кран ужо вось 4 гады, а двор мой 88 соток, і за 29 гадоў жыцця на гэтым падворку я па маладосці памылкова насадзіў шмат розных дрэваў, якія мне потым прыйшлося вось урываць. Вось так вось пры дапамозе лома, рыдлёўкі і сякеры я ачысціў з большасці гэты корань. Зараз я яго прыбяру адсюль. Будзе ехаць экскаватар ЮМЗ, і ён паспрабуе выдзерці той пень ад клёну і зараўняць гэту яму. Вось едзе мой юнжик по газон. Поедзе ён выкопваць. А мы будем выкидать отсюда.
так, будем спробовать, что гэтага трымаецца невядома. Бо гэта клён. Каб не прыйшлося зараз краном рваць. Він великазний. Спецький вміють екскаватор. Полгода малював. Ой, треба отъезжать.
Їдь криху. О, Славка зачепив по-своєму. Бля. О, оскудыный стол. Это великий вот. Великовный. Во. Ой, який он великовный. И увесь не доставший. Зараз перецепимся. Ось я їх зачепив. Дорвався наш. Чекай! Блін. Не слухається мене. Я почав рватися. Почав урватися. Ой, куди він іде? Во? Куди ж він вийде? Гляньте. Куди ж він вийде? Во. Ай-ей. Ось який. Амаль ось під яблуньку. Во. Во який. Амаль під яблуньку. Дело, что мои яблоньки великими вот не растут. Вовчок клен ел. Ой. Який он довжорозний. Покрутил бок. Все. Это не такие великие будут, как ты. Поднизу его, давай. Кати его туди, я его краном возьму и потрясу.
Сюди його! Сюди його! Давай, сюди, сюди! Хорош! Попробуй там засунуть! Ось моя яблонька. Ось амаль під самі її корені ішов гэты корень кльоніка. 7 метрів в довжині ось. Ось. І пів, і він усе з'їє соки. А ось скільки ще було всіляких тут ось кореньов у землі. Ось, поважане господарство, який корень того і не зовсім яшчэ і великого кльону. Ось. Буду його увесь вибивати від землі і потім затягну трактором, а потім краном закину наверх вогнище. До нових зустріч, поважане господарство.